Узурпатар лямантуе, Мінпрам рэагуе і абяцае. Дэк у савецкім мінулым кажуць пра пяцігодку. Столькі, паводле чыноўнікаў, патрэбна, каб падцягнуць айчынную тэхніку да сусветнага ўзроўню. Што праўда, Лукашенка на 30-ы год кіравання заўважыў, што ягоная прамысловасць не дацягвае па якасці і перацягвае па коштах. Цяпер Мінпрам кажа пра стварэнне 900 сучасных адзінак тэхнікі сусветнага ўзроўню. Чакаем. І вітаю у аб'ектыве, Сергей Падсасонны, а ў нашым выданні. Знішчэнне прыватнай медыцыны працягваецца. Цяпер новае, але насамрэч старое правіла. Дактары толькі вышэйшай катэгорыі. Што гэта азначае? Это не столько способ надавить на частников, сколько истерика по поводу того, что творится в стране. То есть, грубо говоря, он хочет сбросить конкуренцию, чтобы врачи не уходили в частную медицину. Платных месцаў навучання будзе менш. Раскажам пра прычыны і наступствы, а таксама як у шклоўскай калоніі вязняў будуць вучыць праграмаванню. Звязаныя з асабістымі амбіцыямі Карніенкі, палкоўніка Карніенкі, які ўзначальвае гэтую калонію, і з ягонай спробай прабіцца наверх. Нізкі кошт, але мноства абмежаванняў. Кватэра Веранікі і Валерыя Цапкалаў пайшла з малатка толькі з другога разу. Гэта супярэчыць Канстытуцыі. І не толькі Канстытуцыя, гэта супярэчыць беларускаму крымінальнаму кодэксу, гэта супярэчыць беларускаму крымінальна-працэсуальнаму кодэксу. А пачынаем з трагічнай навіны. У берасцейскім следчым ізалятары памёр вязень, якога вінавацілі ў абразе Лукашэнкі. Пра гэта паведамляе выданне «Зеркала» са спасылкаю на свае крыніцы. Гаворка ідзе пра Аляксандра Кулініча, 51-гадовага падпалкоўніка запасу, які быў затрыманы сёлета напрыканцы лютага. Верагоднай прычынай смерці стала ішэмічная хвароба сэрца. 16 красавіка мусіў адбыцца суд над Аляксандрам Кулінічам. Да гэтага мужчыну ўтрымлівалі ў следчым ізалятары. У СІЗА паведамілі, што падазраваны з такім прозвішчам у іх быў, але факт смерці пацвердзіць адмовіліся. Кулінічу заўтра б споўнілася 52 гады. Ён нарадзінец маладзечна, служыў у 38-й асобнай гвардзейскай дэсантна-штурмавой берасцейскай брыгадзе. Апошнім часам працаваў індывідуальным прадпрымальнікам. Паводле крыніцаў «Зеркала» цела Аляксандра Кулініча ўжо выдалі сваякам. Пахаванне адбудзецца заўтра у дзень ягоных народзінаў. Рэжым Лукашэнкі не пакідае спробаў разабрацца з непадкантрольнай яму медыцынай. Пасля татальных праверак прыватных цэнтраў цяпер прыглядаюцца да кадравага складу. Хочаш працаваць не на дзяржаву, мусіш мець пэўны прафесійны досвед. Лукашэнкаўскія функцыянеры прыкрываюцца пры гэтым адказнасцю перад пацыентамі, але якую мэту пераследуюць насамрэч, Ірына Юр'ева. Прыватныя медычныя цэнтры ў Беларусі ў чаканні кадравых зменаў. Чыноўнікі ад аховы здароўя збіраюцца ўзмацніць патрабаванні да дактароў недзяржаўных установаў. На сегодняшний день может работать врач со второй категории. То есть он только 3 года отработал после института и выполняет зачастую вмешательства, которые, наверное, минимум 5-7 лет нужно стажа, чтобы он осуществлял их на высоком уровне. Дактары, пра якіх кажа Юркевіч, адносяцца да другой кваліфікацыйнай катэгорыі, ды пасля прыняцця анансаваных зменаў не здолеюць працаваць у прыватных медычных цэнтрах. Гэтае права застанецца толькі ў спецыялістаў першай і найвышэйшай катэгорыяў, то бок з працоўным стажам ад 5 гадоў і больш. І гэта пасля таго, як рэжым ужо амаль 2 гады трымае прыватныя цэнтры пад жорсткім кантролем. Очень жестко контролируем. Не потому, что мне не нравятся частные предприятия, в том числе здравоохранение. Нет. А потому, что надо работать честно. Некаторыя з недзяржаўных установаў у выніку вымушана спынілі працу. Это не столько способ надавить на частников, сколько истерика по поводу того, что творится в стране. То есть, грубо говоря, он хочет сбросить конкуренцию, чтобы врачи не уходили в частную медицину, где ему кажется, платят баснословные деньжища, люди там в икре купаются и в золоте. А
социальная медицина испытывает огромный дефицит медработников. У сталічным камітэце аховы здароўя прызнаюць, канкурэнцыя з прыватным сектарам існуе, але Она в меньшей степени вызвано желанием госсектора изжить конкурентов. То есть, в принципе, поверьте, мы без работы не останемся. рэгуляваць патрабаванні да медыкаў прыватных цэнтраў рэжым спрабаваў і раней. У 2015 годзе Лукашенко сваім указам ужо забараняў спецыялістам, якія не маюць першай або найвышэйшай катэгорыі, працаваць у такіх установах. Такая захада выклікала хвалю звальненняў у недзяржаўных структурах. Абмежаванне Лукашенко адмяніў толькі ў 2019. На думку Алексея Носова, калі гэтую захаду зноў увядуць, некаторыя медыкі безумоўна з'едуць за мяжу. Аднак паскарэння дзейнага адтоку кадраў чакаць не варта. Я знаю множество людей, которые совмещают работу в частных медицинских центрах. То есть, соответственно, они работают на основной это работе в социальной медицине. Уйти на больше, то есть, соответственно, больше дежурств они не будут брать, потому что платят копейки, вообще не имеет смысла. То есть будут искать какую-то другую подработку, другой способ, там, стать медицинским представителем или, опять же, потому что людям надо кушать. Што да праблемы кадравага дэфіцыту ў дзяржаўных медычных установах, то рэжым, імаверна, знайшоў яшчэ адзін спосаб, як яе развязаць. Чытачы Белсату заўважылі, што прынамсі ў паліклініках Менску працуе нямала дактароў, выхадцаў з краінаў Азіі і Афрыкі. А нашыя калегі з Белсат.eu прааналізавалі. У асобных медычных установах колькасць замежных адмыслоўцаў пачала актыўна расці пасля 2020 года. Беларусі навучаюцца іншаземцы, так яны могуць, в прынцыпе, потым у беларускай медыцыне працаваць. Само па сабе это лагічна. Іншае пытанне, ці адпавядаюць яны іхнай кваліфікацыі заяўленыя, ці ёсць у гэтых людзей досвед, альбо гэта проста учорашнія недавучыўшыеся студэнты, якімі зацікаюць дзіркі ў сістэме. І таму, мне здаецца, важна рабіць акцэнт менавіта не на этнічнасці, а на кваліфікацыі. Аднак нават для кваліфікаваных замежнікаў варта ствараць адпаведныя ўмовы, бо, зазначаюць эксперты, калі чалавек пераехаў аднойчы, яму не будзе складана зрабіць гэта яшчэ раз. Ірына Юр'ева, Белсат. Вось на Віцебшчыне на памочніцу доктара завялі крымінальную справу за знішчэнне больш як 4,5 тысяч вакцынаў супраць каронавіруса. Вінавацяць у наўмысным знішчэнні дзяржаўнай маёмасці ў асабліва буйным памеры. Згодна з матэрыяламі справы, жанчына амаль цягам года, пачынаючы са снежня 2021, уносіла няправільныя звесткі пра выкарыстаныя вакцыны ад ковіду, а самыя лекі спісваліся. Гэтак былі знішчаныя 4,5 тысячы дозаў на суму крыху большую за 52 тысячы рублёў. У канцы лютага Белсат выпусціў серыю расследаванняў пра сітуацыю ў шпіталях падчас каронавіруса, у тым ліку пра тое, як падраблялі паказнікі наконт вакцынацыі. Вашай увазе фрагмент аднаго з сюжэтаў. Дэфіцыт другой дозы выклікаў часовы ажыятаж, але агулам вакцынацыя адставала ад плану прышчапіць 60% насельніцтва. Не очень движется вакцинация это. Как-то вот что-то совсем замедлили темпы. Учреждения образования вообще никак не шевелит. Да, это абсолютно точно. Никак. И соцзащита так мелко-мелко шевелится. Лекары настойвалі, прышчапіцца варта, каб не захварэць ці перанесці ковід у лёгкай форме. Але давер насельніцтва да кітайскай і расійскай вакцынаў быў нізкі. Заходніх вакцын рэжым не прыняў нават задарма. Если бы в тот момент чиновники Минздрава и, в принципе, белорусское государство согласилось принять эти вакцины от международных организаций, то у людей была бы альтернатива, и процент привившихся был бы гораздо больше, и смертность была бы гораздо ниже. На відэа ад гледача, зробленага на мазырскай цеплаэнергацэнтралі ў снежні 21-га, бачым пудла з яшчэ прыдатнымі вакцынамі. Піша, што пудла спалілі, а ў справаздачы напісалі, быццам працаўнікі зрабілі прышчэпкі. З улікам фэйкавых паказнікаў 70% насельніцтва прышчапілі толькі на лета. Новыя тренды ў адукацыі. Улады змяншаюць колькасць школьнікаў пасля 10 класаў і, адпаведна, студэнтаў ВНУ. Але павялічваюць шэрагі навучэнцаў прафесійных тэхнічных каледжаў. Таксама нароўні са змяншэннем універсітэцкай падрыхтоўкі IT-адмыслоўцаў іх пачалі навучаваць у калоніі. Александр Дзегцяроў.
Адукацыя ў Беларусі зазнае змены на ўсіх узроўнях. Чыноўнікі ў спадзеве папоўніць каледжы ахвяруюць колькасцю 10-х класаў. У шэрагу ВНУ краіны ідуць на скарачэнне платнай формы навучання. То відавочна зараз мы назіраем тое, што змяняецца заканадаўства, каб больш людзей апынулася ў войску, так ці інакш. Я гэта ведаю і на сваім асабістым прыкладзе. Яскравы прыклад скарачэння ліку платнікаў універсітэт інфарматыкі і радыёэлектронікі. Сёлета на першы курс плануюць прыняць больш за 2500 чалавек. І гэта самы нізкі план набору за апошнія 4 гады. Для платнікаў вылучаць 1520 месцаў, што на 12% меней, чымся летась. Скарачэнне можа быць звязаным як з дэмаграфічнай сітуацыяй, гэтак і патрэбамі IT-галіны ў колькасці працоўных рук. БДУІР зараз не якасны вуз, якасных спецоў утрымваць там яны не могуць, а працаваць у IT можна пасля калькі-то там курсаў, калі атрымаеш нейкія скілы, і не патрэбна вышэйшая асвіта. І ўлады, прынамсі, на набліжэйшыя 3 гады перспектыўнымі кірункамі для развіцця абіраюць вайсковы і сілавы блокі. Прынамсі, у інвестыцыйнай праграме да 2026 года з больш як 750 мільёнаў рублёў Міністэрства абароны прызначаныя 125 мільёнаў. А Міністэрства ўнутраных справаў з унутранымі войскамі і калоніямі разлічвае на атрыманне амаль 85 мільёнаў рублёў. А вось на адукацыю выдаткавалі крыху больш за 42,5 мільёны. У дыктатурах часта ўсё рэарганізуецца пад сілавую і ваенную індустрыю, каб яны дапамагалі утрымваць уладу. А каб спецыялісты ўсё ж былі, напрыклад, у тым жа IT, гадаваць іх пастанавілі ў месцах зняволення. Гэтак у шклоўскай калоніі вязняў вучаць ствараць сайты. Адукацыйную праграму запусціў Інстытут павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі пры МДУ імя Куляшова. За 40 гадзінаў зняволеныя валодаюць веб-праграмаваннем праз творчыя практыкаванні. Тыя навіны, якія мы атрымоўваем са шклоўскай калоніі, звязаныя з асабістымі амбіцыямі Карніенкі, палкоўніка Карніенкі, які ўзначальвае гэтую калонію, і з ягонай спробай прабіцца наверх. То бок гэта проста спроба, каб ягоную дзейнасць заўважылі, і ён падняўся вышэй. У пазамінулым годзе Інстытут павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі ў той жа шклоўскай калоніі арганізаваў дыстанцыйнае навучанне паводле 2 праграмаў у сферы камп'ютарнай графікі. Тады 19 вязняў нават атрымалі даведкі пра навучанне дзяржаўнага ўзору. Александр Дзегцяроў, Белсад. І гульня ў вялікую палітыку. Неанансаваны візіт Лукашэнкі да Пуціна. Ужо заўтра 2 узурпатары правядуць сустрэчу ў фармаце сам-насам. Прэс-служба Лукашэнкі без канкрэтыкі зазначае, абмяркоўваць збіраюцца супрацу Беларусі ды Расіі. З якой нагоды можа быць візіт і чаму Лукашэнка імгненна зрываецца ў Крэмль, меркаваннем падзяліўся палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч. Наколькі можна меркаваць па тым афіцыйным паведамленні, якое прапанавала прэсавая служба і афіцыйныя крыніцы беларускія. Гаворка ідзе пра тое, каб, скажам так, разам Лукашенка і Пуцін адзначыць дзень касманаўтыкі. Тым больш, што ёсць добрая нагода, толькі што закончыўся касмічны палёт грамадзянкі Беларусі у космас, і яна заканчивае працэс рэабілітацыі, і з ёю можна будзе неяк камунікаваць і атрымаць з гэтага нейкія дадатковыя піараўскія дывідэнды. Яшчэ раз падкрэсліць, што менавіта дзякуючы Лукашэнка Беларусь стала касмічнай дзяржавай. Вось вакол усяго гэтага Лукашэнка імкнецца зрабіць добры піяр, а разам з Пуціным гэта ўзмацняе гэтую піараўскую акцыю. Тысяча дзён у няволі. Столькі знаходзіцца праваабаронца лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Алесь Бяляцкі.
Працытую, ён згубіў свабоду, бо змагаўся за абарону правоў чалавека. Напісала ў сацыяльнай сетцы экс-абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціхановская. Стала вядома, што стан здароўя Алеся Бяляцкага пагоршыўся. Аліна Скрабунова працягне. Вызваліць Бяляцкага да іншых палітычных вязняў. Абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціхановская зноў узняла няпростую тэму рэпрэсіяў у Беларусі з нагоды 1000 дзён зняволення праваабаронцы. Конечно, необходимо давить на власти в связи с тем, что люди содержатся в таких условиях нечеловеческих. На людей давят психологически, физически, разные ситуации. И к тому же и давят таким образом, что, в общем-то, закрывают информацию. Нобелеўскі лаўрэат і былы кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесь Бяляцкі апошнія паўгода застаецца ў адзіночнай камеры, што на думку ягонай жонкі Наталі Пінчук негатыўна адбіваецца на стане здароўя вязня. Я даведалася ад людзей, якія пакінулі турму, што стан Алеся працягвае пагаршацца і ён не атрымлівае некаторых неабходных яму лекаў. У калоніі ў Горках жудасная рэпутацыя, і праваабаронцы ведаюць, што яна служыць канвеерам для катавання палітычных зняволеных. У Бабруйску распачаўся суд у справе пераводу на турэмны рэжым былога юрысконсульта заводу «Полімір» Александра Капшуля. Палітычны вязень – фігурант справы рабочага руху, у межах якой яго пакаралі 15 гадамі калоніі. Тюрьма подразумевает то, что ты сидишь просто в камере. И лишь несколько раз, раз в день, например, у тебя прогулка. Это, безусловно, жестоко. Это очень сильно бьет по здоровью людям. Это очень сильный удар по человеку, когда его вырывают просто из любого социального общения. Ограничение общения человека в тюрьме – это тоже фактически можно приравнять к пыточным условиям. Іншы прыклад ціску на палітвязняў – пазбаўленне прадуктовых перадачаў. Асуджанаму на 20 гадоў калоніі Владзіміру Гундару працягнулі гэтае абмежаванне яшчэ на год, а ён сядзіць у адзіночнай камеры. Особенно если он содержится одиночно, да, то есть без сокамерников, которые могут поделиться продуктовыми передачами. Это сильное воздействие, безусловно, невозможность отовариваться и невозможность получать продуктовые передачи. Это очень сильно воздействует на человека. Были информации о том, что даже у людей цинга начинается. Сёлета акурат стала вядома, што нястача вітаміну С у палітычнага вязня Сцяпана Латыпова і належнай медычнай дапамогі яму не надаюць. Гэтак жа скаргі на здароўе мае зняволены палітык Рыгор Кастусёў. То, что раньше мы воспринимали как некие меры в отношении избранных оппонентов Лукашенко, то сейчас это просто становится уже более нормативной такой формой, и за десятками, тысячами таких случаев уже незаметно каких-то отдельных судеб. І затрыманні ў палітычных справах за ўдзел у пратэстах працягваюцца. Гэтак стала вядома, што на 72 гадзіны арыштавалі менскую актывістку Галіну Лагацкую. Сілавікі запрапанавалі ёй прыйсці ў Раус і забраць выняты па-за летась тэлефон, але з аддзялення не выпусцілі. Аліна Скрабунова, Белсат. Сумная навіна для рэжыму гэтым разам. Афіцыйная Беларусь не трапіла ў камісію Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў у справе папярэджання злачыннасці і крымінальнага правасуддзя. Там афіцыйны Менск прысутнічаў, пачынаючы з 2010 года. Адпаведна галасаванню, што адбылося 9 красавіка, ў гэтую камісію ад групы ўсходняй Еўропы былі абраныя Албанія і Латвія. Вось як гэтую падзею пракаментаваў нашаму каналу прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў замежных справах Валер Кавалеўскі. Яны не змогуць зараз расказваць унутранай аўдыторыі беларусам пра тое, што паглядзіце, у нас настолькі ўсё добра з законнасцю і справядлівасцю, што нават нас абіраюць у такія прэстыжныя камісіі. У іх проста гэта аргумента не існуе. Другое – это то, что державы по всем свете бачат, что адбываецца ў Беларусі. Нават гэта не абавязкова павінны быць еўрапейскія дзяржавы ці, у прынцыпе, дэмакратычнай супольнасці, але таксама і глобальны поўдзень глядзіць на тое, што адбываецца ў Беларусі, і яны робяць свае высновы. Яны кажуць пра тое, што мадэль Лукашэнкі абсолютно не адпавядае міжнародным абавязацельствам, таму ім не месца ў такіх кіроўных органах, якія адказваюць за вось такія важныя тэмы, як барацьба са злачыннасцю і вяршэнства права, незалежная судовая сістэма.
Таму гэта сістэмнае рашэнне, якое азначае, што мадэль Лукашэнкі ацэньваюць такой, якой яна ёсць, што яна злачынная, што яна неэфектыўная, што яна нелегітымная. Ну і мы выбіваем у Лукашэнкі весь гэты важны аргумент, што нібыта яго прымаюць на міжнародным узроўні. Толькі з другой спробы ды праз электронны аўкцыён Белюрзабеспячэння. Арыштаваная кватэра сям'і Цапкалаў пайшла з малатка. Сталічная трошка абышлася новым уладальнікаў значна танней рынкавага кошту. Аднак радавацца рана. Чаму нельга назваць такую пакупку удалай? Кацярына Гардзеева. Арыштаваную кватэру Веранікі Валеры Цыпкала ў Менску прадалі праз дзяржаўны электронны аўкцыён з другой спробы. За першым разам ахвочых прыдбаць нерухомасць не знайшлося. Раней Вераніка Цыпкала каментавала сітуацыю. Вы павінны разумець тое, што мы абавязкова вернемся дадому. Разам з дзецьмі уедзем у кватэру, пабудаваную на законна заробленыя сродкі, і запатрабуем ад вас выплаты арэндных плацяжоў за ўвесь перыяд карыстання нашай маёмасцю. Трохпакаёвая кватэра агульнай плошчай амаль 104 квадратныя метры месяца ў доме нумар 5 на вуліцы Чарнышэўскага. Бонусам да яе ішло і месца на падземным паркінгу. Але прававы бок угоды пакідае шэраг пытанняў. Відавочна, гэта супярэчыць Канстытуцыі, і не толькі Канстытуцыя, гэта супярэчыць беларускаму крымінальнаму кодексу, гэта супярэчыць беларускаму крымінальна-працэсуальнаму кодексу, тому што для любога праўніка і беларускага і замежнага тут відавочна, што парушаліся правы уладальніка маёмасці на справядлівы суд, на магчымасць прадстаўляць свае інтарэсы ў суде. Каб правярнуць продаж, кошт трохпакаёўкі зрабілі прывабным 395 тысячаў рублёў ці 120 тысяч долараў. Значна менш за рынкавыя. Прынамсі, прыблізныя паводле плошчы кватэры прадаюцца ў 2 разы даражэй. І нават пры гэтым адшукаць пакупнікоў было складана. Гэта нейкі маргінальны працэнт квапных людзей, якія проста хацелі бы атрымаць нейкую маёмасць па меншых коштах. Але мне здаецца, што такіх людзей, абсалютная меншасць у Беларусі. Я хацеў бы, дарэчы, падзякаваць за гэта, што менавіта мы, беларусы, такія. Сям'я Цапкалаў не першая, у каго забіраюць маёмасць праз прысуды. Раней, з трэцяй спробы, на аўкцыёне прадалі трохпакаёвую кватэру Сергея і Святланы Ціханаўскіх. Сума ўгоды склала 80 тысяч долараў. З аўкцыёну пайшла і частка маёмасці Віктара Бабарыка. Ягоны Ford Fiesta 2015 года купілі амаль за 6 тысяч долараў. Гадзіннікі палітыка ацэнілі даражэй. За іх заплацілі амаль 15 і 16 тысяч долараў адпаведна. Што бы ні рабіў рэжым, але ўсё ж такі рух не спыняе сваю дзейнасць. І мала таго, ён мае ўжо выпрацаваную сістэму. Сістэму, якая, як бы не было цяжка, як бы мы не крытыкавалі тое, што мы робім, альбо тое, што мы яшчэ не зрабілі, а павінны зрабіць, але ўсё ж такі яна крок бай крок, але ствараецца і функцыянуе. Рэжым цісніць, але рух ідзе. Зніжаныя кошты на арыштаваную маёмасць апанентаў Лукашэнкі можа быць звязана яшчэ і з асаблівымі умовамі, якія суправаджаюць угоды куплі-продажу. Гэтак новы гаспадар кватэры Цыпкалаў не можа распараджацца нерухомасцю ў поўнай меры. А пры змене сітуацыі дык і ўвогуле маёмасць вернецца былым уладальнікам. Есть такое понятие в белорусском законодательстве, как реституция. Это означает возврат маёмасти у исходное положение. Есть два магчымыя сценария. Першая з компенсацией з боку державы, якая робила порушение, а другі вариант без компенсации, калі человек был осведомлены. Ну и так ось, на мою думку, як правніка, что тут хутчэй за ўсё будзе другі вариант без компенсации, тому что человек бачыў, что купляў. Законы рэстытуцыі дзеюць і ў іншых краінах свету. Гэтак у Літве, Латвіі, Эстоніі былыя ўласнікі ды іхнія нашчадкі маюць права на вяртанне нерухомасці сканфіскаванай з парушэннем заканадаўства. Летась Літва выплаціла мясцовай габрэйскай супольнасці 37 мільёнаў еўра кампенсацыі за маёмасць, нацыяналізаваную ў 1940-х годах. Кацярына Гардзеева, Белсат. І зазірнем у замежжа амаль мільярд расійскіх рублёў столькі патрацілі на будоўлю дамбы ў Орску. Але такі кошт не збярог яе ад прарыву. Аб прычынах, якія прывялі да катастрафічнай паводкі, раскажам у наступным матэрыяле. Остался только фактор грызуны,
которые могли эту дамбу проточить. Гэтак тлумачыць паводку ў Орску дырэктар кампаніі, якая ўзводзіла абарончае збудаванне. Дамбу, якая і мусіла папярэдзіць разліў вады пры ўздыме яе ўзроўню ў рацэ. Зазвычай дамбы ўзводзяцца ўздоўж берагу ракі ці мора. Для будаўніцтва могуць выкарыстоўваць розныя матэрыялы. Самым трывалым будзе бетон, аднак плаціну могуць рабіць і проста насыпную. То бок, дзе асноўная частка цела дамбы. Гэта грунт, а вось ядро – шчыльная гліна ці бетон. Акурат такая і была ў Орску. Дамбы, як правіла, выконваюцца з грунтавых матэрыялаў – з галькі, жвіру, пяску, суглінку. Гэтыя будаўнічыя матэрыялы вельмі схільныя да размыву. Іх выбіраюць з-за таннасці і даступнасці. Калі б гэта была бетонная плаціна, яна б, вядома, стаяла. Але калі нават маленькі раўчук перальецца праз грэбень грунтовай плаціны, то ён спакойна можа паволі ўсё размыць і хлыне вялікі струмень вады. Падобна гэта і адбылося. Пагатоў і ўтрымліваць яна мелася разліў на 5,5 метраў, а вада ў рацэ Урал паднялася амаль да 10. Такім чынам, пры праектаванні папросту не ўлічылі такой верагоднасці. Хоць у 1957 годзе быў рэкордны пад'ём да 12 метраў. Магла паддасца дамба і пад масаю вады. Дамба – гэта напорнае збудаванне. Пад дзеяннем перападаў напору ў гэтых грунтах утворацца фільтрацыйныя струмені, якія могуць спачатку выносіць дробныя часціцы дамбы і, узмацняючыся, выносіць усё буйнейшае. Так утвараецца скразны ход, праз які можа лінуць вялікая вада і разнесці ўвесь будынак. Пра тэхналагічнае парушэнне пры яе пабудове пакуль невядома. Аднак у 2016 годзе стала вядома пра карупцыйную справу. З 932 мільёнаў расійскіх рублёў, якія патрацілі на работы, 50 мільёнаў былі спісаныя на работы, што насамрэч не праводзіліся. Говоря простым русским языком, на бумаге объемы были выполнены, по факту объемов не было. То есть нарушения были как при строительстве дамбы, так при составлении сметной документации. Акт выполненных работ были составлены с нарушением. Затым у 2020-м Растэхнагляд выявіў 38 парушэнняў, звязаных з эксплуатацыяй дамбы. І ці выпраўлялі іх, інфармацыі пакуль няма. Все видели состояние данной дамбы. То есть в течение 3 дней перед тем, как она прорвала, люди видели о том, что она протекает, звонили в администрацию, предупреждали об этом, но никакой реакции не последовало. Ну, соответственно, вот 5 апреля ее прорвало в одном месте, потом уже, соответственно, во 2, 3 и 4. То есть здесь именно в этой ситуации виновна только власть. Так утверждают местные жители города Орска. На 16-ю гадзіну мясцовага часу ўзровень вады ў рацэ Урал у Эренбурзе дасягнуў 1010 сантыметраў. Гэта на метр больш за крытычную адзнаку. Больш за 2000 дамоў у гэтым горадзе пайшлі пад ваду. Праз прарыў дамбы ў Расіі і Казахстане давялося эвакуяваць каля 100 000 чалавек. Руслан Ігнатовіч, Усевалад Лазуцін, Белсат.